Святлана Ціхановская распачала свой двухтыднёвы візіт у Злучаныя Штаты Амерыкі. У гэтыя хвіліны праходзіць ейная сустрэча з дыяспарай, а ўжо ад заўтра пачнуцца сустрэчы ў Дзярждэпартаменце і Белым доме, афіцыйныя сустрэчы. Пра гэта, між іншага, будзем размаўляць сёння. Наступную гадзіну ў гэтай студыі для вас буду працаваць я, Ігор Кулей. Узгадаем таксама самыя галоўныя падзеі апошняга тыдня. Все самае важнае, што адбылося за апошнія 7 дзён. Паразмаўляем пра гэта па-новаму. А зараз пачынаем. Заставайцеся з намі, таму што ўжо праз момант мы перанясемся за акіян. Ну, шукали. Хтось їх шукав носбіти. Cel jest taki, żeby Мэта цалкам адабраць у грамадзянаў доступ да інфармацыі. Беларускія ўлады думаюць, што гэта магчыма. Я думаю, гэта немагчыма. А таксама немагчыма спыніць дзейнасць Белсату. możliwe. Ja myślę, że to nie jest możliwe. Стала зразумелым, што працаваць з Беларусі на партале, асвятляць грамадска-палітычную павестку становіцца вельмі небяспечна. І таму прынцыповым рашэннем было на нейкі час прыпыніць працу рэдакцыі партала, я кажу менавіта пра партал унутры Беларусі. Это нелегальная миграция, не просто традиционная нелегальная миграция, но это когда режим, авторитарный режим это организирует. Наша задача информировать о ситуации в Беларуси, каким образом можно надавить на режим, чтобы режим пошел на какой-то диалог с гражданским сообществом. На гэтым тыдні самаабвешчаны прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко ўнёс папраўкі ў закон аб масавых мерапрыемствах, якія у тэорыі амаль што забаранілі аказваць дапамогу беларускім пратэстоўцам. Згодна з папраўкамі, валанцёры і фонды салідарнасці не могуць ужо дапамагаць у выплаце штрафаў асуджаным за ўдзел у масавых мерапрыемствах. Гэтую тэму абмяркуем з Вольгай Паўлавай, актывісткай, а таксама валанцёркай фонду «Краіна для жыцця». Вітаю вас. Добрый вечер. Спадарня Вольга, так, калі ласка. Хотела внести небольшую ясность в ситуацию сложившуюся, да, потому что у нас на прошлой неделе было арестовано 4 человека, которые и одним из них была вот Дубровская Марина. Постоянно говорят о том, что она была волонтер, которая помогала собирать передачи политзаключенным. На самом деле Марина Дубровская, она была доверенным лицом Светланы Тихановской в предвыборной кампании, зарегистрированная в Центральной избирательной комиссии, да, по финансам. Вот, то есть она была в избирательном фонде, а не в фонде «Страна для жизни». Потому что немножечко перепутали. Добра, але мы хіба што з гэтага яшчэ не пачыналі, нават не размаўлялі пра гэта. Але давайце з вами паразмаўляем пра гэтыя папраўкі. Як вы думаеце, як яны адаб'юцца і, можа, ўжо як адбіліся ў гэты момант на валанцёрскім руху ўнутры Беларусі і на працы фондаў дапамогі, фондаў салідарнасці? На самом деле, вообще указ был принят в конце мая, и было понятно, что в течение месяца он вступит в законную силу, да, и
Там на самом деле там запрещена абсолютно, в принципе, любая помощь. То есть даже если вы бабушке, которая несет передачу своему внуку в СИЗО, поможете на каком-то этапе поднести сумку, это уже будет расцениваться как пособничество. То есть в указе четко прописано о том, что вне зависимости от того, какая это помощь, моральная, материальная, физическая, это уже пособничество. Я считаю, что вот этот феномен солидарности белорусской, да, который в последний год мы наблюдаем, он просто непонятен хунте, и он очень их злит. И поэтому они не знают, как остановить протестное движение. Таким способом просто отрезают, в принципе, все возможные пути для поддержки людей, которые уже пожертвовали своей свободой. Спадарня Вольга, вы думаеце, што ўсе магчымыя спосабы адразаюцца такім чынам? Бо я калі прачытаў гэты закон, у мяне ўсё ж такі склалася ўражанне, што ён абсалютна сыры, недапрацаваны і закліканы толькі напужаць людзей, якія спрабуюць дапамагаць. Ну, тэарэтычна, глядзіце, калі я, напрыклад, адашлю камусьці з людзей дапамогу і напішу, што я ім падарыў гэтыя грошы проста так, я ведаю, што іх цяжкае матэрыяльнае становішча, напрыклад, ужо не падпадае пад гэты закон, таму што у законе написано на выплату штрафаў за удзел у масавых мерапрыемствах. Ці такім чынам, напрыклад, не можна будзе абыходзіць гэты закон вельмі лёгка, дарэчы? Понимаете, сложилась же такая ситуация, что зачастую людей, ну, законы просто подводят под те действия, которые хунта хочет пресечь. Поэтому он настолько обтекаемо написан. Вы все время пытаетесь, все люди пытаются ориентироваться на закон в стране, где закон не работает, его нет. В стране полное беззаконие. Поэтому как они решат, как захотят, так и сделают. И никому вы ничего не докажете абсолютно. Нету закона. Тут я з вами абсолютно пагаджуся, тому што ў краіне назіраецца сапраўды прававы дэфолт і сапраўды інтэрпрэтацыя законаў ідзе так, як яны хочуць. Спадарня Вольга, я мушу прынесці вам прабачэнне. Мы б маглі працягнуць з вами размову праз нейкі час, бо ў гэты момант да нас далучыўся кіраўнік кабінету Святланы Ціхановскай Валер Кавалеўскі з-за акіяну, які распавядзе нам пра візіты, планы Святланы Ціхановскай на наступныя 2 тыдні, пасля чаго мы вернемся, працягнем размову са спадарняй Вольгай Паўлавай, актывісткай, валанцёркай фонду «Краіна для жыцця». Спадар Валер, добрый вечар, ці чуеце нас? Добрый вечар, прывітанне. Дзякуй за запрашэнне. Рады заўсёды вас бачыць у нашых эфірах. Праграма візіту Святланы Ціхановскай у Злучаныя Штаты застаецца, ну, нават пэўнай таямніцай, таму што рыхтаваўся гэты візіт вельмі даўно, а толькі літаральна учора, пазаўчора былі апублікаваныя першыя нейкія планы ейных сустрэчаў, і то без прывязкі да канкрэтных дзён, без нейкіх прозвішчаў. Чаму так адбываецца, чаму гэта інфармацыя так як бы позна з'яўляецца? І яшчэ пытанне, якія сустрэчы чакаць, што будзе адбывацца? Распавядзіце крышачку вось гэтай таямнічасці, здыміце з гэтага візіту. Я пачну з другого пытання. Запланаваныя сустрэчы, перш за ўсё, вось роўна зараз пачынаецца сустрэча з беларускай дыяспорай у Вашынгтоне, і гэта адно з самых важных мерапрыемстваў заўсёды падчас выезду Святланы Ціхановскай за мяжу, для того, каб паслухаць чалавечыя гісторыі, для того, каб абмяняцца энергіяй і паглядзець разам у будучае. Што да сустрэч на наступным тыдні, яна будзе першая сустрэча, такая вельмі важная у дзярждэпартаменце на вельмі высокім узроўні. Зараз мы удакладняем склад удзельнікаў, фармат сустрэчы, і я думаю, што мы паведамім пра гэта ці амаль перад самой сустрэчай, ці амаль пасля гэтай сустрэчы, але я ўпэўнены, што вы не будзеце расчараваныя, гэта будзе вельмі важная сустрэча для ўсіх, для нас. Таксама плануецца сустрэчы з адміністратарам USAID, гэта агенцтва Злучаных Штатаў па міжнародным развіцці, які зараз узначальвае знакаміты дыпламат і спецыяліст па гуманітарных крызісах Саманта Пауэр. Такім чынам мы зможам абмеркаваць і пытанні таго, якая дапамога патрэбна сёння беларусам, але таксама і атрымаць ад яе такую параду прафесійную спецыяліста, які ведае, як спраўляцца з гуманітарнымі і палітычнымі крызісамі. Таксама у нас запланаваная сустрэча ў Белым доме
гэтая сустрэча таксама як і ў дзярждэпартаменце удакладняецца і фармат і склад удзельнікаў гэтай сустрэчы. Гэтая сустрэча мае адбыцца ў аўторак. Акрамя таго, у Святланы Ціхановскай запланавана некалькі сустрэч з сенатарамі і кангрэсменамі. Блізу 20-30 сенатараў выказаліся за тое, каб сустрэцца з ёй. Такая сама зацікаўленасць мы зараз назіраем і з боку палаты прадстаўнікоў. Вельмі важным мерапрыемствам падчас гэтага візіту будзе запуск групы сяброў па Беларусі ў палаце прадстаўнікоў. Ўжо 4 кангрэсмены далучыліся да гэтай ініцыятывы, і такая сама ініцыятыва зараз распрацоўваецца на баку сената. Чаму гэта важна? Таму што гэта такая пастаянная прысутнасць Беларусі ў палітычным ландшафце Вашынгтона. Это тое, што нам дазваляе прасоўваць нейкія свае новыя ініцыятывы, мець сваіх саюзнікаў там на месцы. Это фактычна такое кааліцыйнае будаўніцтва, якое будзе спрыяць вырашэнню праблем у Беларусі. Ну і безумоўна, калі-небудзь раней у гісторыі была у Злучаных Штатах па Беларусі, ці гэта ўпершыню? Ніколі раней такого не было. Я могу сказаць, што не кожная краіна можа нават сказаць про тое, што ў іх ёсць такія групы по сяброўству са сваімі краінамі. І безумоўна, што для нас гэта важны крок наперад, але ён адлюстроўвае тую важнасць, якую Беларусь сёння займае, і тую увагу, якую амерыканскія палітыкі надаюць Беларусі. Спадар Валерый, ну я думаю, што ўсе чакаюць, і галоўнае пытанне, ці Святлана Ціхановская будзе сустракацца з прэзідэнтам США Байденам. Так, безумоўна, пытанне вельмі важнае, і мы таксама над ім працуем. Безумоўна, гэтыя спадзяванні не беспастаўныя. І мы, канешне, калі мы чуем беларусаў пра гэта, мы разумеем іх і таксама разлічваем на тое, што такая сустрэча адбудзецца. Але вельмі важна, што той узровень сустрэч, на які сёння Святлана Ціхановская можа разлічваць у Вашынгтоне, на гэта могуць разлічваць насамрэч не ўсе заходнія палітыкі. Я ўжо не кажу пра тое, што сённяшнія прадстаўнікі рэжыма Лукашэнкі ніколі так далёка не забіраліся. Дарэчы, вельмі важны і цікавы кантэкст. Мінулая сустрэча кіраўніка Беларусі у Белым доме адбылася 21 ліпеня 93 года. Тады Станіслав Шушкевіч сустракаўся з прэзідэнтам Злучаных Штатаў Білам Клінтонам. Цікава, што па выніках гэтай сустрэчы была падпісана дэкларацыя о супрацоўніцтве Беларусі і Злучаных Штатаў, дзе Злучаныя Штаты абяцалі дапамагчы Беларусі у тым, каб рэфармаваць эканоміку, каб будаваць дзяржаву, каб вырашаць все тыя праблемы, якія насамрэч на сённяшні дзень захоўваюцца ў Беларусі. І мы глядзім на тое, што 28 лет беларускага развіцця фактычна былі пастаўлены на паўзу праз тое, што менавіта Лукашенко кіраваў гэтай краінай. Я думаю, што Святлана Ціхановская можа стаць той асобай, стане той асобай, якая закрые ўрэшце рэшт гэтую пятлю і дасць магчымасць беларусам выйсці на новы этап развіцця. Але ж пра што будзе казаць Святлана Ціхановская на гэтых сустрэчах? Чаго будзе прасіць у амерыканскіх палітыкаў? Таму што я ведаю, што падчас розных паездак у розныя краіны павестка мяняецца. Гэта не заўсёды толькі расповед пра пэўныя рэчы. Таксама вядзецца гаворка пра бізнес-інтарэсы. Я ведаю, калі ў Аўстрыю, напрыклад, адбываецца паездка, гэта фінансавая сфера, таму што гэтая краіна цесна супрацоўнічала заўсёды з Беларусю. Што канкрэтна будзе ў Злучаных Штатах? Чым гэтая паездка будзе адрознівацца і гэтая размова ад іншых міжнародных візітаў Святланы Ціхановскай? Я б сказаў, самае галоўнае, чым будзе адрознівацца эта паездка, гэта тое, што фактычна мы зараз выносім беларускае пытанне з рэгіянальнага кантэксту і памяшчаем яго ў глобальны кантэкст. Все тое, што адбываецца у Злучаных Штатах, у Вашынгтоне, все тое, што абмяркоўваецца, любая праблема, любое рашэнне, яны маюць гучанне па ўсім свеце. І менавіта гэта адрознівае Злучаныя Штаты ад любой іншай сталіцы у еўрапейскім рэгіёне. Мы можам разлічваць на тое, што тая тэматыка, якая будзе абмяркоўвацца, яна дойдзе да самых дальніх куткоў. Бо беларускае пытанне і беларуская праблема, беларускі крызіс, яны прыналежаць не толькі беларусам, а належаць усім. І таму кожная краіна павінна быць зацікаўленая ў тым, каб гэты крызіс вырашаўся як мага хутчэй. Што казаць да практычных захадаў, то яны будуць уключаць у сябе ўзмацненне санкцый, павелічэнне дапамогі для грамадзянскай супольнасці, для незалежных медыя, для людзей, якія пацярпелі ад рэпрэсій. Таксама мы будзем звяртаць увагу на такія практычныя пытанні, як
стварэнне пакета дапамогі, эканамічнай дапамогі для новай дэмакратычнай Беларусі, па прыкладу таго, як гэта зрабіў Еўрапейскі звяз. Будзем таксама звяртаць увагу на такія патэнцыйна праблемныя пытанні, як рэсурсы МВФ, якія могуць быць выдзелены рэжыму. Мы павінны гэта спыніць, і мы хочам знайсці дапамогу саюзнікаў у Вашынгтоне па гэтым пытанні. Спадар Валерый, вось ўсё ж такі слова санкцыі прагучала, я чакаў на гэты момант. Беларусьнафта, калі вы чыталі, можа, выйшла з Белнафтахіму, і гэта менавіта адбылося дзеля таго, каб пазбегнуць амерыканскіх санкцыяў. Ці ў Вашынгтоне заўважаюць такія вось крокі рэжыму, тое, што спрабуюць яны ўцячы ад беззубых, як кажуць прадстаўнікі гэтага рэжыму, санкцыяў. Ці вы таксама будзеце пра такія рэчы казаць, на такія моманты звяртаць увагу? Безумоўна, мы заўсёды адзначаем, што рэжым насамрэч умее пазбягаць гэтых санкцый, памяншаць наступствы гэтых санкцый. Хоць яны і кажуць, што гэтыя санкцыі беззубыя, але яны іх вельмі баяцца і вельмі не хацелі, каб яны вступілі ў сілу. А той маневр, які мы бачым, ён аднойчы ўжо быў выкарыстаны Беларускалі, які ў свой час выйшаў са складу Белнафтахіма для таго, каб выйсці з-пад амерыканскіх санкцый. Але тое здарылася па згодзе з амерыканцамі. Былі кансультацыі, і было такое разуменне, што калі яны гэта зробяць, то Беларускалі зможа зноў пастаўляць сваю прадукцыю Злучаныя Штаты. В гэты раз я не думаю, што такое магчыма, што Злучаныя Штаты пагодзяцца на такі маневр. Фактычна, это такая маніпуляцыя працэдурай. Я ўпэўнены, што мы гэта зможам спыніць. Ну, тады пра што можна казаць. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Будзем чакаць нейкіх наступстваў гэтага візіту, а таксама больш інфармацыі. Тым больш, што наш корэспандэнт Сергей Пацасоны выправіўся таксама ў Вашынгтон. Ужо ад заўтра мы будзем паказваць вам цягам 10 дзён усё, што адбываецца падчас гэтага візіту. Самая свежая інфармацыя. Заклікаю нашых гледачоў сачыць за візітам Святланы Ціхановскай ў Злучаныя Штаты. Акрамя Вашынгтону будзе і Нью-Йорка, таксама заходняе ўзбярэжжа. І, думаю, Сергей Пацасоны будзе кожны дзень нам прыносіць інфармацыю пра ўсе самыя галоўныя сустрэчы, таксама аператыўныя каментары. Глядзіце гэта ўсё і ў праграме Белсад Зум, і на Ютубе, і ў нашых жывых эфірах, а таксама у аб'ектыве. А мы вяртаемся да размовы са спадарняй Вольгай Паўлавай, якую перарвалі. Спадарня Вольга, ці чуеце мяне? Так, чую. Прабачце, калі ласка, яшчэ раз, што мусілі перарвацца, але вось такі ў нас здарыўся форс-мажор. Якраз у гэты момант магчыма было толькі паразмаўляць з Валерыем Кавалеўскім. Таму яшчэ раз прынашу прабачэнні і тады працягнем нашу размову. Бо я так і не атрымаў адказу на тое пытанне, якое вам задаў. Як гэтыя папраўкі новыя ў закон адбіліся ўжо на валанцёрскім руху ўнутры Беларусі? Таму што я ведаю, што ёсць усё ж такі негатыўныя пэўныя наступствы. На сегодняшний день пока прекращена передача политзаключенным, но я больше чем уверена, что, понимаете, это же уже далеко не первый раз, когда хунта пытается задавить солидарность и другие инициативы. Значит, солидарность примет просто другую форму. К сожалению, да, там на сегодняшний день... Якую форму? Якая гэта можа быць форма? Вы можете зараз ось прыблізна нават хаця б сказаць, і калі гэта адбудзецца? Таму што калі зараз перадачы спыненыя, людзі застаюцца, напрыклад, за кратамі, я думаю, што ім гэтая салідарнасць патрэбная заўсёды аператыўна. Я могу сказать одно, что давайте не будем помогать врагам узнавать наши планы первыми. Поэтому... Пускай погадают, как это будет. Конечно, я разумею. Але тады хаця б запытаюся такія агульныя пытанні, ці гэта будзе ў поўным аб'ёме, ці нешта будзе адрэзаныя нейкія магчымасці. Вось штосьці раней можна было рабіць, цяпер не. Напрыклад, мы ведаем, што зараз па сутнасці экстрэмістамі ўжо лічаць нават тых, хто лісты дасылае масава палітзняволеным. Людзі, якія пішуць вельмі шмат лістоў, да іх таксама могуць прыходзіць, хоць гэта адзінкавыя выпадкі, але ўсё ж такі здараецца. Понимаете, на сегодняшний день тоже, да, с чем столкнулись. Если раньше те же денежные переводы можно было посылать в СИЗО, в тюрьмы, там, да, в исправительных колониях у них своя определенная
всегда была там тематика, там только родственники, близкие родственники, да, либо заключенные писали изначально заявление на близкого человека, который будет передавать им посылки, либо переводить денежные средства. На сегодняшний день уже запрещено, да, принимать денежные переводы от каких-либо третьих лиц, кроме как от родственников. На самом деле я не считаю, что это правильно, потому что есть люди-сироты, да, у которых вообще в принципе родственников нет, и зачем лишать людей помощи? Ну, ладно, уже в стране, где беззаконие, не приходится рассчитывать на какие более-менее законные решения. Вот. А по поводу, понимаете, нам уже полностью на сегодняшний день арестовали даже помещение, в котором мы собирали передачи, арестовали продукты, которые там находились. Не очень могу понять, пюре сухое, насколько информативно может быть следователю. Ну, по всей видимости, он решил, что это крайне необходимо. Вот. Но все остальное мы пока оставим в секрете. Но помощь будет оказываться, я надеюсь, в полном объеме, как и была до этого. Спадарня Ольга, яшчэ одно пытанне да вас задам, таму што нядаўна для нашых гледачоў распавяду, вы здолелі ўцячы з Беларусі ў Літву, вы былі асуджаны да 3 гадоў хатняй хіміі, вам удалося выехаць з краіны. Зараз вось надыходзяць такая інфармацыя, што палітзняволеных просяць пісаць прашэнне аб памілаванні да 31 жніўня, нібыта чакаюць на такія прашэнні і людзей будуць вызваляць. Вось вашае стаўленне да гэтага. Як вы ставіцеся? І ці варта ўвогуле, напрыклад, у такіх умовах падпісваць, выходзіць людзей, палітвязні, яны больш могуць на волі зрабіць карысці, прынесці справе, ці застаючыся ў турме? Як вы гэта бачыце? Ну, смотрите, на самом деле информация про это еще началась с зимы, да, и мы с девочками называли это помиловка в камере. Там, будешь писать помиловку или не будешь писать помиловку. И на сегодняшний день, если вот реально так посмотреть, да, то тоже дело студентов. Один студент признал свою вину, извинился и получил на полгода меньше. Ну, то есть это настолько несущественно. Его никто не признал невиновным, да, его не выпустили в зале суда. Как бы полгода — это несерьезно. Дзякуй вялікі за гэтую размову. З намі на сувязі была Ольга Павлова, актывістка, валанцёрка фонду «Краіна для жыцця», асуджаная на 3 гады хатняй хіміі, недаўна здолела выехаць з Беларусі ў Літву. Мы працягваем нашае выданне. Пазаўчора людзі ў масках завіталі да больш як 2 дзясяткаў журналістаў і фрылансераў, якія супрацоўнічаюць з Белсатам, а таксама з радыё «Свабода» ў Беларусі. Для свабоды слова ў нашай краіне здарылася чорная пятніца, як мы казалі ў нашай рэдакцыі. Хоць, канешне, гэта даволі іранічна, таму што калі так сур'ёзна падумаць, то ўжо чорных дзён на тыдні не засталося. Калі ўзгадваць Белсат, радыё «Свабода», Тутбай, Наша Ніва, Еўрарадыё, дзясятак рэгіянальных і раённых выданняў, прэс-клуб знішчылі вельмі шмат каго, а таму нават калі палічыць усе дні, то ўсе яны чорныя, а свабодзе слова ў Беларусі, канешне, немагчыма ўжо сёння ўвогуле нічога сказаць. І з нагоды чарговага пагрому нашай уласнай белсатаўскай рэдакцыі мы паразмаўлялі з дырэктаркай тэлеканалу «Белсат», спадарняй Агнешкай Рамашэўскай-Гузы. Гэтая размова зараз вашай увазе. Вітаю вас. Добрый день. Добрый день. Якая рэакцыя кіраўніцтва нашага тэлеканала на тое, што адбылося? No, w tym przypadku my musimy tylko powiedzieć po pierwsze. У гэтай сітуацыі мы павінны толькі сказаць, па-першае, працуем далей. Гэта прынцыповая пазіцыя, бо трэба паставіць пытанне, якая мэта таго, што адбылося. А мэта такая, каб пазбавіць грамадзянаў доступу да інфармацыі, канчаткова і цалкам. У Беларусі існуе такое ўяўленне, што гэта магчыма, а я лічу, што гэта не з'яўляецца магчымым, а таксама не з'яўляецца магчымым затрымаць дзейнасць Белсату. Гэта выключна ўяўленне
уяўлення ўладаў Беларусі, што такое будзе магчыма. У гэтай сітуацыі нашым адказам павінна быць актыўнасць, але адпаведная актыўнасць. Мы надалей гатовыя працаваць і прымаем гэта ўсё як яшчэ адну праяву дыктатуры і яшчэ одну праяву тэрору, з якім маем дачыненне ў дадзены момант, a praktyczna штодня. Tury i jeszcze jeden przejaw terroru, z którym w tej chwili mamy do czynienia praktycznie na co dzień. Для часткі нашых гледачоў таксама гэта будзе такім натуральным пытаннем, калі ў нас у Беларусі амаль знішчаная карэспандэнцкая сетка, як мы можам тады працягваць працаваць, ці мы зможам даваць апошнюю, самую свежую, важную інфармацыю і даносіць яе да нашых гледачоў? No tu nie ma co udawać. Тут няма што рабіць выгляд, што нічога не здарылася. Безумоўна, гэта будзе вельмі цяжка, бо маем праціўніка. Трэба ўжо цяпер сказаць адкрыта, гэта праціўнік. Калі нехта намагаецца цалкам нішчыць якое-кольвек вольнае слова, то з'яўляецца праціўнікам, а з праціўнікам вядзецца барацьба. Будзе гэта нялёгкі праціўнік, але гэта можна зрабіць. Безумоўна, трэба будзе яшчэ паводзіць сябе абсалютна інакш, чымся мы гэта рабілі да гэтага моманту. І як? Я гэтага не буду распавядаць у дэталях, але мяркую, што гэта зрабіць атрымаецца, прынамсі ў пэўнай ступені. І поўнае спыненне перадачы інфармацыі ў сённяшнім веку з'яўляецца, не ведаю, ці немагчыма, бо можа ўсё на гэтым свеце магчыма, бачым Паўночную Карэю, але мяркую, што у Еўропе ўсё ж немагчыма. У кожным выпадку гэта бязмежна складана і, мяркую, мы выкарыстаем усе магчымасці, якія будуць. Але ж таксама гэта справа добрай волі нашых журналістаў, як бы яны хацелі працаваць. І лічу, што на шчасце не пра ўсіх улады Na ведаюць. szczęście władze wiedzą. Ці ў гэтых умовах можна казаць пра тое, што мы будзем, напрыклад, скарачаць інфармацыйнае вяшчанне, што вось без сеткі нашых карэспандэнтаў у Беларусі нам прыйдзецца скараціць колькасць эфіраў, інфармацыі, якую мы даносім праз сайт, праз нашыя сацыяльныя сеткі. Ja myślę, że my będziemy musieli to zobaczyć przez Я najbliższy мяркую, што мы miesiąc. павінны за гэтым паназіраць цягам бліжэйшага месяца, двух. Пабачым, як будзе выглядаць праца. Мы заўсёды дзейнічалі па прынцыпе спробаў і памылак, то бок практычным спосабам. Ну і паглядзім, што ў нас будзе выходзіць. Будзем старацца рабіць як мага болей атрымаецца. Калі будзе такая неабходнасць, будзе менш інфармацыі, а больш каментавання, але так ці інакш у любым выпадку дойдзем да той інфармацыі. Я абсалютна перакананая, гэта ў нас дакладна атрымаецца. Для мяне прынцыповым з'яўляецца тое, што я хацела б цяпер сказаць нашым гледачам, што яны таксама з'яўляюцца часткаю нашай працы. То бок, вельмі шмат інфармацыі мы маем ад іх, і я спадзяюся, што надалей гэтую інфармацыю мы будзем атрымліваць. Nadal mam nadzieję, że tą informację będziemy otrzymywać. Вы адчулі пэўную салідарнасць, падтрымку ад іншых журналістаў, напрыклад, тут у Польшы, ад міжнародных нейкіх арганізацый супольнасці, ці штосьці такое ўжо доходзіла? Ja myślę, że na razie jeszcze tego w zasadzie to się jeszcze nie rozwinęło tutaj. Мне падаецца, што гэта яшчэ не разышлося ў дастатковай ступені. Рэжым у нейкім сэнсе ўжо прызвычаяў людзей да пэўнай інфармацыі. Нядаўна мы мелі удар па няўрадавых арганізацыях, арышт Алеся Бяляцкага. Проста людзі не ў Беларусі ўжо не паспяваюць за гэтымі навінамі. Але я ўпэўненая, што гэта пацягне за сабой рэакцыя. Але ж найважнейшая рэакцыя – гэта рэакцыя ўнутры. Бо мусім сабе задаць пытанне, якая тут мэта, навошта гэта ўсё робіцца. Базавай мэтай ўсё ж не з'яўляецца поўнае вымятанне, бо гэта не з'яўляецца магчымым. Гэта значыць вымятанне інфармацыйнага поля. Вычышчэнне не з'яўляецца магчымым. Яно як толькі вычышчаецца, то зноўку запаўняецца. Адзінае, што з'яўляецца магчымым, гэта застрашванне тых, хто яго можа запаўняць. А я лічу, што кожны з тых людзей, што ўдзельнічаюць у гэтым поле, мусяць задаць сабе пытанне, асабліва ў Беларусі. Як я хачу дзейнічаць? Калі я хачу працаваць далей, магу выехаць, і тады гэта дасць мне магчымасць працаваць там, бо, магчыма, распазнавальна для ўладаў, ужо не змагу нічога зрабіць у Беларусі. А можа, застануся ў Беларусі, што цяжка. Няхай мяне арыштуюць, няхай зробяць, што хочуць. Я буду рабіць сваю справу, альбо буду рабіць крышку нешта іншае, чымся рабіў да гэтага моманту. Надалей буду там, на месцы. Гэта выбар кожнага. Таксама застаюцца людзі, якіх улады не ведаюць.
І таксама гэта іх выбар, ці яны захочуць надалей прысылаць інфармацыю, спрабаваць неяк прабіцца, ці таксама дазволіць сабе застрашыць. Гэта базавы прынцып у дадзены момант – пасеяць паніку. Паніка ў Варшаве, паўсюль, б'юць, канец ужо нам, канец. Гэта не канец. Трэба сабе ясна сказаць, гэта аніякі не канец. Już z nami koniec. Nie, to nie jest koniec. To trzeba sobie jasno powiedzieć, to nie jest żaden koniec. Таксама адна з рэчаў, якая разбурае вось гэты міф пра моц рэжыму, гэта салідарнасць, якая ідзе пасля вось такіх, напрыклад, наездаў, рэйдаў на розныя суполкі, на неўрадавыя арганізацыі, на журналістаў. Як у гэтай сітуацыі ў Белсата? Наколькі вось іншыя рэдакцыі, напрыклад, калі браць нашу Ніву ці Тутбай, ужо разгромленыя рэдакцыі, яны вельмі дбаюць пра сваіх калегаў? Ці у нас у Белсаце ўнутры таксама ёсць такая салідарнасць, ёсць падтрымка нашых журналістаў, якія праходзяць праз рэпрэсіі? Absolutnie to jest i to będzie, to jest niezbędne wszelkimi dostępnymi Гэта metodami. абсалютна існуе, і гэта будзе, гэта неабходнасць. Усімі даступнымі сродкамі будзем старацца ім дапамагаць. У нас вельмі шмат журналістаў, і таму гэта не так лёгка. Але дакладна іх не пакінем. Яны і ў Беларусі, і ў Польшчы, і ва Ўкраіне. Нашыя журналісты ў розных месцах былі вымушаныя з'ехаць па розных прычынах. Уласна абралі выезд як магчымасць працы, таму што не будуць у стане працаваць у Беларусі. Мэты самыя розныя, але агулам гэтае падтрыманне без усялякіх сумневаў будзе. Я асабіста магу сказаць, што прыкладу ўсе намаганні. Таксама я ўпэўненая, што ў гэтай справе нас падтрымае польскі ўрад. Каб мы былі ў стане гэта выканаць, гэта наш базавы абавязак, якім з'яўляецца ўзаемная салідарнасць. Я мяркую, што прычына ўсіх гэтых дзеянняў заключаецца ў тым, што ў нейкі момант Александр Лукашенко прыйшоў да таго, што як жа так можа быць, што ў грамадстве такая вялікая колькасць людзей не кахае гэтак цудоўнага дыктатара, гэтак цудоўнага чалавека. Мусіць быць нейкая прычына гэтага, а яна не заключаецца ў ім. Ён лічыць, што яна дзесьці па-за ім. Ну і ўрэшце дайшоў да таго, што прычынаю з'яўляюцца гэтыя медыі, якія нясуць неўласцівую, неадпаведную карціну. Ну і вырашыў па іх ударыць. На мою думку, глыбейшага сэнсу ў гэтым няма. А што з гэтым адбываецца? Што адбываецца? Частка людзей надалей застаецца з тымі медыямі, частка людзей хаваецца ў сябе, перастае цікавіцца, бо гэта надта непрыемна ўсё разам. А таму гэта, канешне, адзін эфект, на які можна разлічваць. Частка людзей проста перастане цікавіцца палітыкай, а тая частка, прадзяржаўная, застаецца гэткай жа самай, а можа нават крыху меншай. У чым далей гэта ідзе, тым больш людзей бачаць, што гэта ўсё няпраўда. А таму яны могуць укласці не ведаю колькі грошай у свае славянскія базары, нешта яшчэ, але гэта і так не прывядзе да таго, што большасць беларусаў ім поверыць. W swoje słowiańskie bazary i w coś jeszcze. I to i tak nie spowoduje tego, żeby większość Białorusów im wierzyła, Białorusinów im wierzyła. Дзякуй вялікі вам за гэтую размову. Dziękuję. Міграцыйны крызіс на беларуска-літоўскай мяжы працягваецца. Учора былі затрыманыя чарговыя 41 асоба, агулам ад пачатку гэтага крызіса ўжо затрымалі больш за 2000 нелегалаў. Мой калега і рэдактар сённяшняга стрыму Віталь Бабін выправіўся ў начны патруль з літоўскімі памежнікамі і стаўся першым журналістам, які на ўласныя вочы пабачыў затрыманні мігрантаў у Літве. Хуткія прыгатаванні, вечаровая перазменка, і мы гатовыя ехаць. Наш экіпаж узначальваюць памежнікі Рокас і Эвалдас. Абодва прызнаюцца, што за апошнія некалькі тыдняў працы пабольшала ў некалькі разоў. Вядома, усё залежыць ад сітуацыі. Бывае, проста патрулюеш і ніякіх праблемаў. Але цяпер узмацнілася нелегальная міграцыя. Даводзіцца і бегаць, і затрымліваць. З псіхалагічнага гледзяшча мне гэта не складана. А як у іншых калегаў з гэтым, не ведаю. Праца памежнікаў адбываецца адразу па некалькіх кірунках. За маімі плячыма знаходзіцца гэтак званы пост. Менавіта ў гэтым месцы літоўскія памежнікі выбарачна правяраюць аўтамабілі, якія перасякаюць беларуска-літоўскую мяжу. Но ўжо пазней каманда выпраўляецца ў лес, дзе непасрэдна адбываецца патруляванне тэрыторыі на момант, калі гэтыя незаконныя перасячэнні мяжы могуць мажлівыя быць ляснымі тропамі.
Рокас і Эвалдас працуюць 12-14 гадзінаў, у залежнасці ад таго, якая змена. Памежнікі кажуць, што затрыманні мігрантаў адбываюцца звыкла ўначы. Некаторыя з іх проста ідуць ляснымі сцежкамі насустрач памежнікам, іншыя хаваюцца ды спрабуюць уцячы. У розны час людзі трапляюцца з рознай частатой. Часам гэта нейкая адна невялікая група, услед за ёй адразу ідзе іншая. Потым праз гадзіну яшчэ адна. Звыкла яны дзеляцца на невялікія групы ці ідуць паасобку. Мы блакуем пэўны ўчастак дарогі і чакаем, калі яны выйдуць на нас. Мы знаходзімся ў месцы, дзе літоўскія памежнікі найчасцей ловяць людзей, якія спрабуюць незаконна перасекчы беларуска-літоўскую мяжу. Днямі тут затрымалі больш за 150 асобаў. І для таго, каб гэта зрабіць, патрэбілася дапамога паліцыі, а таксама адмысловага верталёту. Паабапал дарогі расстаўленыя адмысловыя жоўтыя карткі, якія паведамляюць, што перасячэнне мяжы тут строга забаронена. Мігранты, а гэта як мужчыны, гэтак і жанчыны разам з дзецьмі, звычайна вельмі добра апранутыя, кажа Рокас. Агрэсія з іхнага боку вельмі рэдкі выпадак. Часцей за ўсё яны самыя здаюцца ў рукі памежнікаў, калі бачаць, што за імі ідуць. Вось гэтыя бярозы, якія вы бачыце за маёй спіною, гэта ўжо тэрыторыя Беларусі. Тут усяго нейкіх 200-300 метраў. Тут таксама мігранты спрабуюць перасекчы мяжу. І з наступленнем цемнаты, нягледзячы на тое, што тут вельмі добрая праглядальнасць, памежнікі карыстаюцца цеплавізам. Мы вяртаемся іншай дарогай. У пэўны момант Рокас і Эвалдас выходзяць з машыны і уважліва праглядаюць тэрыторыю. Праз момант знаходзім белую куртку. Яе пакінуў той, хто б не хацеў прыцягваць увагі. Бліжэй да 12 гадзіны градус трывогі нарастае. Нас просяць не ўключаць святла, тэлефонаў і гучна не размаўляць. Памежнікі уважліва слухаюць начныя гукі, і вось яна команда па месцах. Kiek žmonių dabar perėjo? Dabar 4 asmenys perėjo sieną. 4 asmenys perėjo sieną? Taip. Сейчас перешли границу, 4 человека. Klauso 15. Važiuokit kol kas ant 39. Просто ў гэты момант нам пашчаслівілася акурат знайсці 3 чалавек, якія хаваліся ў лесе. Наша каманда пачула іх менавіта па гуках, і зараз яны папрасілі, першае, што яны папрасілі, гэта вады. Яшчэ адзін з мігрантаў быў непадалёк. Хлопец прызнаўся, што ён прыехаў з Іраку і адразу папрасіў палітычнага прытулку. У вачах затрыманых страх і адначасова праступаюць слёзы. Рызыкоўная вандроўка на дадзеным этапе скончаная. Аднак не праходзіць і паўгадзіны, як нам па рацыі паступае новае паведамленне. Ну, ось яшчэ 2 затрыманых. Хлопцы, відавочна, з адной з афрыканскіх краінаў трапілі на тэрыторыю Еўрапейскага звязу. На ўсе пытанні, заданыя па-ангельску, хлопцы адказваюць толькі па-французску. Як вынік, за ноч 10 затрыманых на тэрыторыі, якая належыць да друскіненкайскай заставы. Як яны перасеклі мяжу ў Беларусі, звыкла не распавядаюць. Дакументы адсутнічаюць. Часам яны нават не называюць сваіх імёнаў і краіну паходжання. Истории разные. Часть с африканских стран в основном говорят о том, что они прибыли в Беларусь как студенты, и проучившись какое-то время, их просто выдворили из этих учебных заведений, и они просто посмотрели, что самый ближайший путь в Евросоюз через Литву. Другие просто в поисках лучшей жизни экономических ищут работу хорошо оплачиваемую. Каб спыніць хвалю нелегальнай міграцыі, кіраўніцтва краіны ўжо усталёўвае калючы дрот каля межаў з Беларуссю. Аднак гэта не ўсё.
Мы все-таки стараемся, что видеонаблюдение на всем промежутке границы, это 680 километров. На этот момент только 38% у нас видеонаблюдение есть. Мы не могли не поцікавіцца, як самыя літоўцы ставяцца да гэтай сітуацыі. Ну как, нехорошо, плохо? Те, которые пересекают, они люди. Их право. А что те, которые это все, сделали гоголь-моголь от этого, это политики. Я думаю, что в каком-нибудь случае, если неправдивые люди, которые используют этот бордер, я не знаю, границу, и есть, которые нуждаются в помощи. Это не первый кризис такой. Имела и Финляндия с Россией, и Норвегия имела такие кризисы, когда те, которые должны охранять границу, пропускают через границу к другим странам. Сейчас наша участь такая. Я думаю, справимся. Ничего здесь плохого. Просто надо, как бы сказать, выяснять, кто к нам приезжает, и цивилизованно, по гуманистическим принципам посылать обратно домой. Что поделаешь, сотрудничать с белорусским режимом не выйдет. Это политика. А политика, не буду ругаться и не буду говорить образно, это вот такое. У службе аховы дзяржаўнай мяжы Літвы прызнаюцца, што кантакты з беларускім бокам спыніліся яшчэ з пачатку гэтага года. Если у нас было бы сотрудничество с другой стороны, пограничниками, мы, наверное, бы знали, когда это закончится. Но когда нету, граница все-таки охраняется с двух сторон. Когда сейчас идет охрана только с одной стороны, я думаю, это еще долгое время такая ситуация у нас будет на границе. І сапраўды, пасля нашага ад'езду з Літвы беларуска-літоўскую мяжу перасяклі яшчэ больш за 100 мігрантаў, якая будучыня гэтых людзей не ведае бадай ніхто. На развітанне мы спрабавалі падтрымаць іх воклічам «Good luck, guys», аднак у адказ пабачылі толькі роспач і неразуменне ў вачах. Віталь Бабін, Белсат. Мы працягваем наше выданне, і ў студыі да мяне далучыўся былы кіраўнік 3-го ўправлення Губазіку, а зараз сябра ініцыятывы «Байпол» Александр Азараў. Добрый вечер. Добрый вечер. Вось паглядзелі з вами толькі што гэты сюжэт пра мігрантаў. Раней з вашым удзелам у нас выходзіла праграма «Глобальнае пытанне», у якім вы сказалі, што раней існавала такая спецаперацыя «Шлюз», калі перакідывалі праз мяжу патрэбных людзей. І вы лічыце, што ва ўсё гэта завязаныя беларускія спецслужбы, што яны арганізуюць вось гэты перакід таксама мігрантаў. Адкуль у вас такія факты, адкуль такая ўпэўненасць, што гэтым займаюцца беларускія некие люди в погонах? Ну, во-первых, я сам служил в органах больше 20 лет и имел дело с противодействием незаконной миграции. То есть данной службе я отдал примерно 10 лет. То есть 10 лет я боролся с противодействием незаконной миграции. И в общениях с сотрудниками КГБ, с сотрудниками погранкомитета, которые этим же занимаются, я получал много информации на этот счет. И хочу сказать, что в данной операции участвуют не только представители белорусских спецслужб, но и российских. Представители ФСБ России непосредственно сами ранее привозили мигрантов на границу с Белоруссией и передавали белорусским пограничникам. И эту операцию курировал сам Иван Терцель. То есть это он организовал эту операцию, она называется «Шлюз» в КГБ. А у пограничников она называется «Принятие контрмер». И эту операцию запускают, если нужно каким-то образом надавить на Европу, на принятие политических решений. Вот поэтому даже в 2012 году или в 2011, я помню, были случаи, когда мы задокументировали преступную деятельность
сотрудников погранкомитета и решали вопрос, что с ними делать, привлекать их к ответственности или нет. Они перебрасывали за деньги нелегалов на Европу. Белорусские памежники? Белорусские. И вы, как представник ГУБОПіку, тады их затримали, у вас были факты на руках, так? Да, у нас было несколько дел оперучета, 1 или 2, точно помню. И мы эти дела советовались с КГБ, что с ними делать. КГБ сказала, это не ваше дело, забрали эти дела оперучета, и они там исчезли. И я знаю, что эти пограничники продолжили службу, как ни в чем не бывало. И вот и тогда я только узнал вот это выражение «шлюз». То есть это говорили сотрудники КГБ. То бок сумневаў у вас няма пра тое, што гэта арганізавана беларускімі, ну, можна сказаць, уладамі у тым ліку. У Літве, дарэчы, літоўскі прэзідэнт Гітанас Наўседа таксама пра гэта казаў, што ў яго няма сумневаў у тым, што гэта арганізавана. Вы ўзгадалі вельмі цікавы момант, што ў гэта завязана таксама расійская ФСБ. Я ў пятніцу размаўляў у праграме «Белсат Зум» з літоўскай журналісткай з тэлеканалу ЛРТ, якая зрабіла расследаванне. Яна размаўляла з мігрантамі, даведалася, што яны плоцяць ад 6 до 15 тысячаў долараў у сваіх краінах, каб іх перакінули, што ў схему завязана таксама беларускае консульства, што іракскія вось гэтыя мігранты, калі едуць у Беларусь, пакідаюць турфірме ў Іраку 3000 долараў залогу. Калі яны не вернуцца ў краіну, то гэтыя грошы турфірма выплачвае беларускаму консульству. Гэта ўвогуле проста нейкая касмічная схема. І яна ж распавядала пра тое, што на расійска-беларускай мяжы таксама перакідваюцца групы. Яна не казала, у яе няма фактаў, што у гэта замешаны расійскія спецслужбы, але яна казала, што іх падвозілі цэнтралізавана пад мяжу паміж Расіяй і Беларусю. Сустракала арганізавана на беларускай ужо мяжы наступная група аўтамабілем і перавозіла ўжо далей да літоўскай мяжы. Ведаеце, што міграцыйную справу пакінем. Мы з вами тут хацелі сёння паразмаўляць крыху пра іншую рэч. Днямі вядомы беларускі публіцыст Віталь Цыганкоў напісаў такі артыкул, і таксама ў нашым эфіры пра гэта казаў, што Губазік кіруе зараз па сутнасці Беларусю, што яны захапілі і маюць поўнату ўлады ў нашай краіне, падкрэсліваючы ролю гэтага ўпраўлення ў беспрэцэдэнтных рэпрэсіях, якія адбываюцца. Вось вы пагадзіліся зараз з такой формулёўкай? Ну, я бы не сказал, что они управляют страной. Они на себя взяли функцию какой-то репрессивной машины. Они занимаются политическими вопросами и подавляют все протестное настроение. То есть они взяли на себя функцию. Раньше это занималось КГБ, а теперь про КГБ не слышно, и в основном занимается именно ГУБОПИК. Но по численному составу ГУБОПИКа там не больше 500 человек по всей республике, поэтому они не могут всем управлять. Но стараются, зная личности людей, которые сейчас там им управляют, вот они стараются сделать так, чтобы ГУБОПИК вышел на какой-то другой уровень. Каждый год примерно в Совбез принимал решение, думал, ликвидировать ГУБОПИК или нет. Вот как в России его ликвидировали когда-то. И вот с тех пор у нас каждый год хотели ликвидировать ГУБОПИК. И вот они выбрали как раз такую нишу. Допустим, организованной преступности у нас практически уже нет, не слышно. Да? Мы ее в Беларуси ее побороли. Значит, что делать? То есть, и вот они нашли такой выход именно как раз во время выборов, предложили заняться вот как борьбой с инакомыслием, это можно назвать. И так же, как ОМОН, стали выбегать на улицы, бить людей, задерживать. И сейчас мы проанализировали много видеороликов с различных маршей. ГУБОПИК был везде. И везде участвовал в задержании. Не просто где-то там сбоку, а именно вместе со спецподразделениями задерживал людей непосредственно. Але чаму Губазік? Мне гэта не зусім зразумела, таму што ўсё ж такі гэта была роля КДБ. Там ёсць аддзел, які займаецца якраз вось дзяржаўнай стабільнасцю, так, каб не было ніякіх рухаў унутры краіны. І тут вылазіць Губазік, які, ну, дэ юрэ павінен займацца толькі рознымі крымінальнымі элементамі, а не ведаю, іншадумствам.
Ну, КГБ работает по-другому. У них нету какой-то палочной системы и нет обязанности привлечения людей к уголовной ответственности. Их главная задача завербовать людей и поставить в других организациях каких-то, которые против режима, свою агентуру. И их задача получать информацию. Все. Когда мы с ними работали раньше, с тем же КГБ, мы говорили, дайте нам информацию, кто из людей там совершает преступления, чтобы их можно было привлечь. Они говорят, мы не дадим этой информации, нам это не нужно. Наша задача управлять. Они внедряют своих людей в массы и таким образом стараются управлять. А Губопик почему этим стал заниматься? Видимо, потому что был руководителем Карпенков, который раньше служил во всех спецслужбах, вернее, не во всех, но служил в службе безопасности президента в Алмазе. Он сам боец, солдат, да, он привык, он участвовал в задержании, там, по-моему, и Некляева, там рассказывали, что он лично своего пистолета прострелил шины в легковой автомашине, в автобусе, вернее, где Некляева в свое время везли аппаратуру там на какой-то митинг. То есть и Карпенков – это для него привычное дело, а Губоп таким никогда не занимался. Ну и вот нависла угроза та же ликвидации Губопа очередной раз, контракт Карпенкову не продлевали. И вот он с начальником 3-го управления по борьбе именно с экстремизмом Бедункевичем Михаилом, они вот придумали вывести Губопик на новый какой-то уровень. Як умеў, так і выводзіць. Так? А, канешне, калі начальнік такі, то і ўсё ведомство становіцца такім жа самым. Спадар Александр, вось вы згодныя з тым, што раней у Беларусі была нейкая сістэма такая супрацьвагаў, ураўнаважваўся сілавы блок умоўна нейкім ліберальнай патрэбай. Ну, можа, якую прадстаўляў, там, не ведаю, ведомства Владзіміра Макея. Вельмі шмат хто казаў, што вось гэта там ліберальнае крыло, ёсць у Беларусі сілавікі, яны адзін аднаго не ураўнаважваюць, і таму менавіта з усімі іншадумцамі, з рознымі незалежнымі журналістамі не расправіліся яшчэ там 10 гадоў таму, а дазвалялі ім жыць. Вось. А зараз як бы гэта ўраўнаважанне ўжо не патрэбна, і таму як бы проста спусцілі з ланцуга, не ведаю, вось сілавы блок. Вы пагаджаецеся, што раней было вось гэтая такая сістэма раўнавагі, а цяпер яе няма? Конечно, раньше спецслужбы балансировали, и репрессии применялись только во время выборов, раз в 5 лет, когда люди выходили на протесты, и чтобы подавить протесты, власть запускала свою репрессивную машину и начинала бороться с инакомыслием, и с журналистами, и с представителями различных партий, политических течений, движений. Вот. Также и сейчас произошло. Но сейчас протесты не были уничтожены за 1-2 дня, как все это раньше происходило, а протесты длились практически год. И сейчас не утихают, еще люди продолжают выходить на дворовые марши. Вот. И поэтому сейчас, видимо, уже видя все это, что протесты... И, кстати, у нас есть информация, что Лукашенко доводилась информация, что у него поддержка населения не больше 20%. Это было перед самыми выборами. То есть он знает, что он в меньшинстве, и он, власть сказал, никому не отдаст, вы это слышали. И поэтому он включил машину на полную катушку. И сейчас это похоже на просто уничтожение всего, всей не демократии, каких-то намеков на демократию в нашей стране, потому что у нас демократии никогда не было. Ці, можна сказати, про демократію, все ж таки біла-чырвоныя шкарпэткі, гэта не мае нічога да дэмакратыі, альбо калі жанчына вывешвае ў сябе на балконе, не ведаю, там вопратку бела-чырвона-белую, просто так, нават выпадкова часамі. Гэта не мае дачынення дэмакратыі, а гэта ўсё роўна нішчыцца. Вось такім чынам. Але добра, што пагаджаемся. У мяне таксама такое пэўнае ўражанне было. Ўсё ж такі цікава было пачуць меркаванне чалавека, які ў той момант быў таксама ўнутры сістэмы і бачыў, як гэта ўсё працуе. На гэтым тыдні вы выпусцілі пэўнае расследаванне, раскрылі дадзеныя супрацоўнікаў, якія датычныя да справы палітвязня Сцяпана Латыпава. Чаму менавіта пра яго рабілі расследаванне? Ўсё ж такі ў Беларусі ўжо 6 сотняў палітвязняў. Можна было зрабіць пра любога, ёсць палітыкі больш вядомыя, людзі больш знаныя, якія сядзяць, а вы чамусьці сфокусаваліся на ім? Ну, вообще у нас в Байполе информации очень много, и мы работаем планомерно по сбору доказательств. И
к снятию тех же роликов. Раньше мы выкладывали все в Телеграме, но сейчас мы перешли на YouTube и делаем это в виде роликов, потому что запрос людей мы видим, люди как раз хотят лучше слушать, чем читать. Читать сейчас люди ленятся. Вот, и мы стали переформатироваться. Почему? Думаете, пробачце, толькі з гэтым звязана, не толькі з тым, што зараз затрымліваць людзей, могуць паглядзець у Телеграм, што вы глядзелі на Ютубе, цяжэй праверыць? Все, конечно, взаимосвязано. И то, что люди многие поудаляли у себя вообще Телеграм, а чиновники и кто работает в госструктурах, они там по несколько телефонов держат, один дома, один на работу ходит. Ну, то есть, конечно, репрессии в отношении тех, кто пользуется Телеграмом, также сыграли свою роль. Вот. Но мы видим, что YouTube развивается как-то сейчас динамичнее. И люди нам даже писали, что вы лучше снимаете, как Навальный, допустим, какие-то фильмы, ролики, которые будут смотреть. И мы видим, что когда мы стали эти ролики запускать, наши расследования, то каждое расследование подписываются люди тысячами после каждого нового расследования. Вы ведаеце, вы адказалі адразу на маё наступнае пытанне, таму што я таксама за вами уважліва сачу. У вас пэўны момант быў правал, вы доўга не рабілі амаль што нічога, а пазней гляжу, 2 месяцы таму у вас абсалютна змяніўся падыход да таго, што вы робіце на Ютубе. Яскравыя вокладкі на Ютубе, кожны тыдзень у вас выходзіць новы ролик, як быццам хтосьці вельмі прафесійна папрацаваў. У вас, пэўна, у камандзе з'явіліся людзі, якія адмыслова вось займаюцца відэаконтентам, это заўважна. І фармат больш блогерскі таксама стаў. Вельмі гэта ўсё прафесійна выглядае. Але ўсё ж такі вярнуся да таго пытання пра Сцяпана Латыпова. Чаму менавіта пра яго вы зарабілі, а не пра кагосьці з іншых 600 палітвязняў, якія, сярод якіх таксама ёсць больш вядомыя людзі ўсёй Беларусі? Да, но все зависит от наличия у нас информации, и мы не можем охватить 600 человек одновременно. Да? Мы берем какую-то информацию важную и работаем над ней, по крупицам собираем, и когда собрали информацию достаточную, тогда мы запускаем ее. Вот, поэтому сказать, почему Латыпов, просто... У нас собралась информация в отношении Латыпова, и мы решили выпустить Латыпова. К примеру, дальше мы завтра выпускаем про ГАИ новое расследование, про новых сотрудников ГАИ, которые совершали преступления. Потом мы уже подготовили про наемников, которые белорусы воевали в Украине. Мы про наемников, ну и так далее. У нас уже, в принципе, мы составили такой план информации. У нас ее очень много, мы ее группируем и по очереди будем запускать. Ці у вас хапае людзей, якія таксама гэтым займаюцца, таму што ўсё ж такі, каб апрацаваць такі масіў інфармацыі, гэта трэба мець вельмі вялікую каманду. Конечно, людей нам достаточно для того, чтобы это все опрацовывать. А также мы подобрали, вот почему раньше такого не было, мы сейчас подобрали людей, которые нам помогают как раз и видео делать, и монтировать, и обрабатывать тексты, и картинки делать. То есть это сразу не получается. Вот у нас как раз сейчас мы вышли на этот момент, когда у нас подобралась команда профессиональная, и мы... Таким образом, вот, как вы видите, стали работать. Есть штосьці сенсацыйнае ў распрацоўцы такое, што скалыне проста інфармацыйную прастору, штосьці пра, не ведаю, вядомых нейкіх ці службовых асобаў, ці наадварот там пра палітвязняў, напрыклад, хто з імі супраць іх заводзіў справы. Штосьці такое, вось, як кажуць, адзінкі такія топавыя тэмы. Но если из ближайшего, вот я говорил, к примеру, про наемников, которые воевали в Украине, мы опубликуем список всех наемников белорусов из 140 человек, которые воевали на стороне ЛНР, ДНР, с подробностями их участия в этой войне. Не просто их фамилии, имя, отчество, а то, что они конкретно делали. Адкуль у вас такая інфармацыя? У нашыя калегі проста белсатоўцы таксама працавалі над гэтай тэмай. Можа, ведаеце, Ігор Ляш, беларускі Донбас, напісаў кнігу, якая прызнаная цяпер экстрэмісткай у Беларусі. Гэта вельмі складаная тэма, і вельмі цяжка дастаць гэты раз, а па-другое, гэтыя людзі таксама даволі небяспечныя, яны пагражаюць. Просто в Байполе много членов Байпола, именно действующих сотрудников, находящихся внутри системы. И во всех органах мы можем доставать информацию с любого подразделения, какой нам нужен. Если с ГАИ, берем с ГАИ. С ГУБОПИКа берем с ГУБОПИКа. С КГБ можем взять, откуда угодно. Вот поэтому вот нам нужна была такая информация, мы ее взяли. Гучыць...
Гучыць вельмі цікава. Спадзяюся, што і гледачам будзе таксама вельмі цікава. Тым больш, што прагляды на канале Байпола кажуць самыя за сябе. Кожны ролик глядзяць сотні тысячаў асобаў. Гэта вельмі добры паказнік. З намі быў Александр Азаров, былы кіраўнік 3-го ўправлення Губазіку, а зараз сябра ініцыятывы Байпол. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Я ж таксама буду паволі развітвацца, а перад тым, як мы развітаемся, хацеў бы паказаць вам ролик салідарнасці, які мы запісалі ў пятніцу спецыяльна адмыслова для нашых калегаў, якія ў той момант знаходзіліся у турмах, якія былі затрыманыя, у якіх праходзілі ператрусы. Калегі Белсату не толькі з варшаўскай рэдакцыі дасылалі відэа, мы сабралі іх усе ў адно. І гэта такі наш зварот да тых калегаў, якія працуюць унутры Беларусі. Пакажам вам яго на развітанні. Я ж з вами развітваюся да заўтра. Сустрэнемся ў праграме Белсат Зум роўна о 20-й гадзіне. Я думаю, што ні для кого не сакрэт для нашых гледачоў, для ўсіх людзей, якія могуць думаць сёння ў Беларусі, то, што журналісты не з'яўляюцца экстрэмістамі. І тое, што адбываецца зараз з нашымі калегамі, гэта абсалютнае беззаконне, якое калісьці, я думаю, будзе разлічана і будзе тыя, хто быў датычны да гэтага, будуць пакараныя. Дарагія нашы, праўда, людзі на вашым баку. Тое, што вы робіце, гэта не дарма. Дзякую вам вялікі за гэта. Вам дзякуем мы, вам дзякуюць наши гледачы. Трымайце, калі ласка, мы пераможем. Коллеги, держитесь, вы точно все делаете правильно. И знайте, Лукашенко упадет, Беларусь вперед пойдет. Живе Беларусь! Не ведаю, якія словы могуць хоць штосьці змяніць і неяк вас падтрымаць, але сэрцам я з вами. Трымайцеся, родненькі, трымайцеся. Праца на Белсаце – гэта не проста праца, гэта місія, якую мы выконваем для нашай краіны, для Беларусі, для беларускага народу. І вы, людзі, якія працуеце ў Беларусі, вы сапраўдныя героі, на вас будзе будавацца новая Беларусь. Я ганаруся тым, што ведаю вас, і ганаруся тым, што працую з вами. Калегі, любыя, каханыя, трымайцеся, не ламайцеся, не паддавайцеся страху, ім не перамагчы. Жыве Беларусь, жыве журналістыка. Дорогие сябры, памятайте, что вы не одни, что мы стоим за вашими спинами, что мы разом и никого не покинем у беде. Бо это наша агульная борьба, и это будет наша агульная перемога. Бо только разом, все белорусы разом, мы сможем перемогчи. Ну а самый темный час перед світанком, и он близко. Все вы ведаеце такую знакамітую песню «Воіны света». Дык вось гэтыя воіны света – гэта вы. І праз гэтую цемру мы абавязкова праб'емся ўсе разам. І абавязкова ўсё будзе добра. І кожны, хто зараз вось творыць гэты чарназём, заўжды адкажа за все свае дзеянні. Дорогие сябры, у гэты цяжкі час я вам хочу сказаць, трымайцеся, праўда за нами, і мы пераможам.